Загаварыў, што трэба прызвычайвацца жыць без яго, а разам з тым у крымінальным кодексе прыгатаваныя папраўкі. Новы артыкул мае даць гарантыі недатыкальнасці былому прэзідэнту, а таксама ягоным сямейнікам. Узурпатар Лукашенка разумее, што час скончыўся і рыхтуе глебу, ці толькі гуляе на публіку. Вітаю ў аб'ектыве, Сергей Падсасонны. Пра што яшчэ сёння? Навіны з Курскай вобласці. Ужо дзясяткі населеных пунктаў пад кантролем збройных сілаў Украіны. Пуцін пагражае адпаведным адказам. Украіна, калі не зараз, то ў бліжэйшы час можа рызыкнуць і зрабіць тое самае, напрыклад, праз беларускую тэрыторыю, зрабіць нейкую вылазку ў Расію. Конечно, Лукашенко гэтага не хацеў. Хваля нелегальных мігрантаў на Латвію. Маршруты, схемы і падрабязнасці наўпрост з латвійска-беларускай мяжы. Мы выяўляем і затрымліваем толькі асобаў, якія перавозяць мігрантаў на машыне. Але мы не можам выявіць усю сетку, таму што злачынства носіць міжнародны маштаб. Высокія выракі за наркатычныя артыкулы. Не для ўсіх затрыманых напрыканцы ліпеня 4 грамадзянаў Латвіі рэжым вызваліў. Чаму? Тут, хутчэй за ўсё, выключэнне з правілу, і гэта выключэнне з правілаў сведчыць, што сітуацыя незвычайная. Эвакуацыя насельніцтва, страта кантролю над населенымі пунктамі, вялікая колькасць палонных. Ужо тыдзень, як вайна пайшла туды, адкуль прыйшла, у Расею. У Крамлі прызнаюць, у Курскай вобласці 28 населеных пунктаў не кантралююць улады. А вось Deep State кажа пра 44 страчаныя Расеяй населеныя пункты. Галоўнакамандуючы ЗСУ Александр Сырскі заявіў прэзідэнту Зеленскаму, што пад кантролем Украіны 1000 квадратных кіламетраў Расеі. Уладзімір Зеленскі кажа, што Курск – фінал для Пуціна. А ваенна-палітычную абстаноўку абмеркавалі і міністры абароны Расеі ды Беларусі. Як можа паўплываць украінскі прарыў, уласна, на Беларусь? Андрей Сульжыц. Баявыя дзеянні ў расійскай Курскай вобласці працягваюцца, а плошча іх ахопу павялічваецца. Паводле расійскага міністэрства абароны і апублікаваных у сетках кадраў, глыбіня прарыву ўжо складае каля 30 кіламетраў. Са словаў губернатара Курскай вобласці, пад кантролем Украіны застаюцца 28 населеных пунктаў. Аднак аналітыкі Deep State называюць іншую лічбу – 44 населеныя пункты. Это блестящая операция вооруженных сил Украины. И то, что Россия не справляется с обороной собственной территории, показывает ее слабость, что это колосс на глиняных ногах. И, собственно, это обсуждается в Z-пабликах, это обсуждается в обществе. Это очевидная вещь, которая, собственно, показывает истинное состояние вооруженных сил России. Акрамя прасоўвання ў глыб Расеі, ЗСУ актыўна павялічваюць абменны фонд. У палон на тэрыторыі Курскай вобласці сярод іншых узялі байцоў чачэнскага атраду спецпрызначэння «Ахмат». Ты откуда? Грозный. А, Грозный? Грозный. Ахмат? Да. У шэрагу раёнаў Курскай і Белгародскай вобласцяў улады абвясцілі эвакуацыю насельніцтва. По словам главы Красноярского района, что эвакуировано 11 тысяч человек, 500 человек остаются на данный момент в Красноярском районе, включая там чиновников, которые занимаются, собственно, процессом всем эвакуации. Першыя 3 дні аперацыі ў Курскай вобласці афіцыйны Менск маўчаў. Аднак 10 жніўня Лукашенка абвінаваціў у парушэнні паветранай прасторы Беларусі Украіну. Адтуль нібыта запусцілі ударныя беспілотнікі. На высоте 1,5 километра и дальности 6,5 километров силами противовоздушной обороны было уничтожено несколько целей над территорией Беларуси. Агентства ТАСС са спасылкою на намесніка начальніка факультэту вайсковай акадэміі Беларусі перадае, што над Магілёўскай вобласцю збілі ажно 13 беспілотнікаў. Частку з іх нібыта ў раёне Касцюковічаў. Далей БПЛА ляцелі ў бок Смаленску, але потым скіраваліся ў бок Яраслаўлю, дзе былі збітыя расійскай СПА. Аднак маніторынгавая група «Беларускі гаюн» 9 жніўня падчас вылетаў вайсковай авіяцыі запуску ракет не зафіксавала. Заявам Гаюна я давяраю значна больш, чым заявам афіцыйнага Менска. І логіка Лукашэнкі тут такая ж, якая ўсе гады вайны. Гэта блеф у карысць Расіі, каб
запужваць Украіну магчымым напружаннем з поўначы, каб Украіна свае войскі накіроўвала не Курскую область, не на атаку России, а на ахову беларуска-украінскай границы. Пасля заяваў Лукашэнкі ў міністэрстве абароны заявілі пра адпраўку дадатковай ваеннай тэхнікі і вайскоўцаў да мяжы з Украінай. Аднак спікер дзяржаўнай памежнай службы Украіны Андрэй Демченко назваў заяву Лукашэнкі падыгрываннем Расіі. Згодна з ягонай інфармацыяй, украінскія памежнікі не фіксуюць нарошчванне або перамяшчэнне беларускіх войскаў. Ён цалкам слушна можа баяцца, што Украіна, калі не зараз, то ў бліжэйшы час можа рызыкнуць і зрабіць тое самае, напрыклад, праз беларускую тэрыторыю, зрабіць нейкую вылазку ў Расію. Конечно, Лукашенко гэтага не хацеў, таму хоць некае ўмацаванне мяжы проста для бяспекі ў такіх умовах, цалкам лагічнае і рэальнае, але, адпаведна, гэта ўмацаванне хутчэй абарончае, і яно сапраўды можа мець нейкі разумны сэнс. Сёння падчас правядзення форуму «Армія-2024» міністр абароны Хрэнін абмеркаваў з расійскім калегам ваенна-палітычную абстаноўку. Аднак падрабязнасцяў сустрэчы не паведамляюць. Андрэй Сульжыц, Белсат. Лукашенко, які днямі зноў загаварыў, што ён не вечны ва ўладзе, відавочна задумаўся пра сваю бяспеку пасля імавернага сыходу. З падачы узурпатара ў крымінальны кодэкс дададуць артыкул, што прадугледжвае адказнасць за гвалт або пагрозы гвалтам у дачыненні былога прэзідэнта краіны або чальцоў ягонай сям'і. Тэрмін пакарання да 8 гадоў зняволення. Законапраект новага крымінальнага кодэксу апублікавалі на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. З аднаго боку, гэта гаворыць пра яго слабасці, і не толькі палітычныя, але і фізічныя. З другога боку, ён усё ж такі спадзяецца, што яму удасца, стварыўшы вот эту сістэму, якая трымаецца на рэпрэсіях, якая трымаецца на ваеннай састаўляючай, што яна будзе працаваць і пасля таго, калі раптам з ім нешта здарыцца, і яна можа гарантаваць бяспеку пра памяць аб Лукашэнку і бяспеку для чальцоў яго сям'і. У абноўленым крымінальным кодексе з'явіцца яшчэ адзін артыкул «Несанкцыянаванае распаўсюджанне інфармацыі аб размяшчэнні або перамяшчэнні вайсковых падраздзяленняў і тэхнікі». За падобнае дзеянне будзе пагражаць да 3 гадоў гэтак званай хіміі або зняволення на такі ж тэрмін. А ў выпадку з групай асобаў паводле папярэдняй змовы да 5 і 6 гадоў адпаведна. Законапраект, які прадугледжвае змены ў крымінальны кодэкс, мае разгледзець так званы парламент, а затым дакумент ухваліць мае Лукашенка. Латвія пад ціскам нелегальнай міграцыі. Улады гэтай краіны нават папрасілі дапамогі у памежных службаў Эстоніі ды Літвы. Прычына – рост колькасці нелегальных мігрантаў, якія спрабуюць праз тэрыторыю Латвіі трапіць у еўразвяз глыбей. Больш за 1000 такіх спробаў зафіксавалі ў ліпені, і колькасць расце. Нашы журналісты наведалі латвійска-беларускае памежжа, і вось падрабязнасці. У жніўні Польша і Літва заявілі аб зніжэнні колькасці спробаў нелегальна перасекчы мяжу, а ў Латвіі праблема, наадварот, стала больш сур'ёзнай. Паводле звестак памежнай службы гэтай краіны, толькі ў канцы ліпеня ўдалося спыніць найбуйнейшыя за апошні час групы мігрантаў з тэрыторыі Беларусі. Цяпер латвійска-беларускую мяжу патрулююць службоўцы з 3 краінаў Балтыі. На мінулым тыдні была самая вялікая група – 81 нелегальны мігрант. Гэтая спроба была спынена. Групы бываюць розныя, часам па 1-2 чалавекі. Гэта залежыць ад пары года, але спробы перайсці мяжу назіраюцца кожны дзень. Вадзім Згрыцкоўс удакладняе, цяпер у нелегальных мігрантаў, якія ідуць з Беларусі, ўжо расійскія візы. Калі камусьці ўдаецца прайсці мяжу, яго забірае кіроўца. Мы выяўляем і затрымліваем толькі асобаў, якія перавозяць мігрантаў на машыне. Але мы не можам выявіць усю сетку, таму што злачынства носіць міжнародны маштаб. Наколькі нам вядома, зараз мігранты рухаюцца праз Маскву, адтуль у Менск. Прадстаўнік расійскай гуманітарнай арганізацыі на умовах ананімнасці удакладняе, упершыню нелегалаў выкарыстоўвалі падчас гібрыднай атакі Расіі супраць Нарвегіі. І тады гэта быў спосаб палітычнага ціску. Мы столкнулись с миграционным кризисом на российско-норвежской границе
на рубеже 15 и 16 годов. Но потом этот поток вдруг внезапно прекратился. Судя по всему, была какая-то договоренность достигнута, и Россия перестала их выпускать на норвежскую территорию. Каким образом и зачем может сейчас Россия или Беларусь давить на Латвию? То есть, если мы узнаем, то гораздо позднее. Латвійскія памежнікі паварочваюць назад усіх за выключэннем дзяцей, інвалідаў або цяжка хворых. З амаль 4000 нелегалаў сёлета прынялі 12 чалавек. Такіх людзей прымаюць па гуманітарных прычынах і для аказання першай дапамогі. Непаўналетнія прымаюцца з асобы, якая іх суправаджае, напрыклад, з бацькамі. То бок, калі ёсць дзіця, мы прымаем усю сям'ю, не робячы адрозненняў. Мігранты зразумелі гэтыя правілы. Бывае, што жанчына прадстаўляецца як маці дзіцяці і яе прымаюць, але ў рэальнасці гэта не ейнае дзіця. Адна з дзяўчат, не здолеўшы прайсці мяжу, наступным разам прыйшла ўжо цяжарная, спадзяючыся на еўрапейскія каштоўнасці, распавядаюць мясцовыя сілавікі. У них таких ценностей нет, у них ребенок это, скажем так, инструмент. Как ты можешь на 7-м месяце свою жену пускать, если ты не знаешь, да? Лес, болото, как она родит она, не родит. У Латвіі асцерагаюцца, што найбліжэйшым часам мігранты паспрабуюць трапіць сюды водным шляхам. На гэты выпадак возера Рычу абсталявалі сістэмаю відэаназірання. Да наступнага лета тут плануюць зладзіць пешаходныя сцежкі для патрулявання. Сёлета ж Латвія пабудавала плот на мяжы даўжынёй амаль 150 кіламетраў. Александр Дзегцяроў, Яўген Цітоў, Здзіслава Свойцахоўскіс, Белсат. Высокія выракі па наркотычных артыкулах, але здараюцца выключэнні. Пад пераслед у Беларусі трапілі грамадзяне Латвіі. Іх затрымалі напрыканцы ліпеня, бо абвінавацілі ў перавозе наркотычных сродкаў на тэрыторыю нашай краіны. Але гісторыя з хэпі-эндам. Зняць абвінавачанні дапамаглі вынікі паўторнай экспертызы. Калі б следства скарысталася вынікамі першай, такога б не атрымалася. Грамадзяне Латвіі вярнуліся дадому, а у гэтай заблытанай справе разабралася Кацярына Гардзеева. Беларусь адпусціла 4 латвійцаў, затрыманых паводле падазрэнняў у правозе наркатычных сродкаў. Раней у машыне маладых людзей, якія накіроўваліся на музычны фестываль у Браслаў, знайшлі пакет з невядомым рэчывам. Откуда мог взяться пакет? Я думаю, скорее всего, от моего друга, но я не знаю. Першасная экспертыза показала у скрутку марыхуана. Паводле беларускага заканадаўства за правоз наркотыкаў у складзе арганізаванай групы 3 дзяўчатам і хлопцу пагражала ад 8 до 15 гадоў пазбаўлення волі. И все тут звыли, вот он безвизовый режим установил, чтобы наших людей арестовывать. Конечно, меня это беспокоит. Поручил разобраться. Оказывается, наркотики привезли к нам. Так вы думаете, куда вы едете? Але раптоўна рыторыка прадстаўнікоў рэжыму змянілася. Цяпер сілавікі заяўляюць, што наркотычных рэчываў у аўтамабілі латвійцаў увогуле не было. При проведении экспертиз использовали современные методики и оборудование, что позволило провести исследования с высокой точностью и максимально короткие сроки. В ходе проведения экспертиз наркотических средств, психотропных веществ, их аналогов и прекурсоров, подлежащих государственному контролю в Республике Беларусь, не выявлено. Новыя падрабязнасці дзіўнай справы сталі вядомыя з сюжэту «Беларусь-1». Паводле яго 3 дні латышы правялі ў ізалятары і 29 ліпеня, пакуль чакаліся вынікі новых экспертызаў, выйшлі пад падпіску аб нявыездзе. Спачатку маладыя людзі жылі ў здымнай кватэры, потым у наваполацкім гатэлі. Падчас следства побач з імі заставаліся сваякі і адвакаты. Гасцям з Латвіі пашанцавала, што кан'юнктура склалася так, што іх не трэба было жорстка караць, бо у Беларусі даволі жорсткае пакаранне за гандаль наркотыкамі. Тут, хутчэй за ўсё, выключэнне з правілаў, і гэта выключэнне з правілаў сведчыць, што сітуацыя незвычайная. У сюжэце падкрэслілі і тое, што скрутак замежнікам падкінулі не беларускія памежнікі. Ён нібыта выпаў з кішэні знаёмца, якога маладзёны падвозілі надоечы. Я никого не обвиняю. Если бы до 2020 года была бы аналогичная ситуация, то такое дело бы даже не дошло до суда. Потому что в ходе экспертиз не нашли геном на пакетике с этим наркотиком в
В 2024 году, сейчас, когда мы знаем, что идет глобальная война в центре Европы, Россия напала на Украину, и, естественно, режим будет пытаться брать каких-либо заложников. Гісторыя латвійцаў не тыповая для Беларусі. Найчасцей падобныя здарэнні заканчваюцца для затрыманых рэальным прысудам. Так, у траўні сёлета 3 гады пазбаўлення волі ў калоніі узмоцненага рэжыму атрымаў расеец, у аўтамабілі якога таксама знайшлі марыхуану. Уже давным-давно назрела ситуация, когда необходима декриминализация, когда надо убирать вот эти адские страшные сроки за малозначительные какие-то вот эти вот проступки с этим всем. Да, мы прекрасно понимаем, что есть тяжелые наркотики, которые супер опасны и так далее. Но исходя из мировой практики, мы видим, что марихуана не является таковым опасным наркотиком. Алкоголь намного больше и намного более страшное зло. Згодна з прэс-службай Верховнага суда, летась паводле наркотычных артыкулаў асудзілі 843 асобы. Пасля зменаў у заканадаўстве, што адбыліся ў 2016 годзе, узрост прыцягнення да крымінальнай адказнасці за падобныя злачынствы знізілі да 14 гадоў. Так, цягам мінулага года за краты трапілі 74 непаўналетнія. Кацярына Гардзеева, Белсат. І яшчэ адна тэма. І ўсё ж такі, Анджэй Пачобут быў гатовы пакінуць Беларусь. Старшыня Саюзу палякаў у Беларусі Анджэліка Борыс заявіла, што палітвязень пагадзіўся на ейную просьбу з'ехаць з нашай краіны, калі б была такая магчымасць. Ейныя словы прыводзіць польскае выданне «Жэчпасполіта». Анджэліка Борыс распавяла падрабязнасці сваёй сустрэчы з Анджэем Пачобутам сёлета ўвесну пасля заяваў польскіх палітыкаў пра нежаданне палітвязня пакінуць радзіму. Раней афіцыйная Варшава агучыла пазіцыю Пачобута ў кантэксце перамоваў з рэжымам Лукашэнкі аб вызваленні журналіста і аднаго з лідараў Саюзу палякаў. Летась Анджэю Пачобуту прысудзілі ў Беларусі 8 гадоў калоніі. Палітвязня абвінавацілі ў закліках да санкцыяў і распальванні варожасці. Ізаляваны і недасяжны, і цяжка казаць пра свята ў такіх умовах, аднак мы віншуем. 68-й дзень народзінаў у палітыка Міколы Статкевіча ўжо 5-ы раз сустракае за кратамі. І ўжо больш за 500 дзён родныя палітвязня не маюць ад яго ніякіх вестак. Міколу Статкевіча затрымалі ў траўні 2020 года, а ў снежні 2021 у межах гэтак званай справы Ціханаўскага прысудзілі да 14 гадоў калоніі ва ўмовах асаблівага рэжыму. Палітыка абвінавацілі паводле 293 артыкулу крымінальнага кодексу, нібыта ў арганізацыі масавых беспарадкаў. Паводле праваабаронцаў Мікола Статкевіч па-ранейшаму адбывае пакаранне ў глыбоцкай калоніі нумар 13, дзе яго па чарзе змяшчаюць то ў памяшканне камернага тыпу, то ў ШИЗА. А вы карыстаецеся Вікіпедыяй? А па-беларуску? То ёсць што святкаваць. 20 гадоў таму, 12 жніўня, былі апублікаваныя першыя артыкулы менавіта ў беларускай версіі Вікіпедыі. Сёння яна мае амаль 250 000 артыкулаў і займае 46-е месца сярод моўных раздзелаў свабоднай энцыклапедыі. Якім менавіта тэмам на рэсурсе аддаюць перавагу аўтары, нам распавёў рэдактар беларускай і польскай Вікіпедыі Томаш Пладынец. Яны пішуць перш за ўсё пра гісторыю, пра мову, пра культуру, таму што людзі, якія цікавяцца беларускай мовай, перш за ўсё таксама цікавяцца менавіта тымі тэмамі, і яны на гэтым найбольш канцэнтруюцца. Вядома, не хапае артыкулаў пра інжынерыю, пра фізіку, пра матэматыку і гэтак далей. Ну, але давайце проста будзем гэтых людзей дазваляць ім бяспечна пісаць пра тое, што яны хочуць. Бо цяпер гэта прыярытэт, каб захаваць тое, што ёсць, і захаваць бяспеку гэтых людзей.